Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова, а маім суразмоўцам зараз будзе уладальнік крамы з нацыянальным каларытам Валерый Есіпёнак. Добрый день, спадар Валерый. Добрый день, Зміцер. Ну што ж, ведаеце, самая галоўная тэма нашай сённяшняй размовы, наколькі я хацеў бы анансаваць адразу, неяк пару тыдняў таму спадар Валеры, сыходзячы з яго допісу ў Фэйсбуку, нейкім чынам здабыў сабе пуцёўку ў санаторый Акрэсціна. Так вось, хацелася б даведацца, якім чынам вас атрымалася здабыць гэты дэфіцытны матэрыял. Ну так, падзеі так нешта шалёна так скакалі. Это уже з 25-го пачалося ўсё, з 25 студзеня, і потом як мы ехалі, будем казаць, ад жонкінай маці, ад маёй цёшчы, вярталіся ў Мінск з Пінскага раёну. До нас датэлефанавалася крамаўніца наша, сказала, што шмат завітала, пачынаючы ад супрацоўніка МНС, потым супрацоўнікаў раёна выканкаму савецкага, тады з бюро сертыфікацыі, там з Мінгарвыканкама, і ў самым канцы, яшчэ напрыканцы яшчэ мы ўсё ехалі, а там же ехаць недзе 3,5 гадзіны, а там надвор'е дрэннае было, то яшчэ супрацоўнікі АБЭС так былі. Іх было, здаецца, 6 яны тады прыйшлі. Ну і рэчы пачалі складваць, яна казала, складваць рэчы нашы ўсе, грузіць, пакаваць у скрынкі, як бы для праверкі сертыфікацыі якасці на такі прадмет. І потым 26-го мы ўжо таксама з жонкай прыехалі ўжо са спазненнем, таму як былі ў МНС, нам выпісалі пратакол, пастанову далі на аплату штрафа, таму што ў нас там лінолеум ляжаўся, это недахопы, будем казаць, якія яны ўбачылі. На 29 базовых велічыняў все написали, потом мы приехали на краму, крыху попрацавалі, яны нам сказали, что можете апошні дзень працаваць яшчэ, людзей сустракаць усё. Ну а уже з 27-го аніяк уже все, устраняйте недостатки, як казали, і потым уже будем глядзець уже, як вас адчыняць далей там. Ну, мы уже такие с оптимизмом, ладно, уже развитаться с людьми уже, со своими уже так можно, так уже без оголошения, без рекламы, так то приехали, больше глядели, уже складывались больше уже, як тут, что робить будем. Ну, як потелефоновали мне з АБС на Кольцо 25, вам подъедьте, там треба привезти, возьмите с собой дамову аренды, каб відаць было, хто там вам здае памяшканне, што. Ну і пратакол яшчэ адзін составіць трэба будзе, тлумачэнне там все сваё даць. Ну, кажуць, это недоўга. Ну, я все кажу, я хутенька скакану Алёне жонцы, яна там засталася на месцы, там пакупнікі падходзяць, іх заўжды там глядзяць, цікавяцца, набываюць. Паехаў туды, там попросили, кажуць, ну, пакуль на гэты час, пакуль мы будем ўсё это нетлумачанне ваше записывать, отключите свой телефончик, ну, все нормально, без пытанняў, без задней мысли, як кажуць, отключив телефон.
А потым нейкае пытанне было, ну дазвольце, я нешта не памятаю, жонкі патэлефаную. Ну дазволілі, тэлефаную жонцы, нема сувязі, музыка іграе, я думаю, ну можа якая-нибудь батарэя села ці што, тэлефаную ў суседнюю краму, каб падашлі, кажуць: Валера, так, а Алёну твою забралі, кажуць, ўжо ўсё выйшла, нават вон і не паспела цалкам усё і прыбраць, зачыніць там всю краму. Ну, конечно, тады ў мяне это ўжо хутка только паспеў там подписы поставить уже там напрыканцы ўсіх это опроса. Я кажу: нет, так мы разумеем, так все. Конечно, отпускаюць мяне, я ўжо з тэлефонам хутчэй, дзе дзеці, калі ўжо жонку забралі, то могуць мяне забраць. Ну і зразумела, ўжо самым галоўным было, каб з дзецьмі нічого не было, як бываюць там якія-нибудь недобрыя гісторыі там такія, то ўжо тэлефаную, лечу да дзяцей, ну і адначасова шукаць адваката ўжо, каб ўжо жонкай быў адвакат. Ну і таксама падстрахавацца, каб калі мяне возьмуць, каб дзеці недзе былі прыстроены. То бок у гэтым выпадку Алёніна сястра вельмі дапамагла, прыехала. Ну, але вам адразу там нейкім чынам паведамілі, на якой падставе жонку затрымалі, што ёй там інкрымінуюць, як это кажацца? Не, ніхто мне не тэлефанаваў, ніхто мне нічога не паведамляў. Усё проста. І яна, што самае галоўнае, што яна думала, што мяне затрымалі, я ўжо затрыманы, яна затрымана. Ну і як маці, конечно, яна хвалявалася за дзяцей, што і як там будзе. Ну і на наступны дзень ўжо за 15 хвілін да суда тэлефануе Алёніна сястра, яна ўжо там глядзела, сачыла за падзеямі. Ну і кажа, што будзе у судзе Савецкага раёну па скайпу разглядацца справа Алёны. Я тогда хутчэй опять адвокату тэлефаную, все, дзякую ім, што хутка спрацавалі, яны там на месцы і пазнаёміліся са справай, все, і першы я паляцеў туды, там яшчэ пару сяброў падышло, ну бачылі, і я выступіў сведкам, яшчэ паспеў в справе, але як потым як атрымалася, што ўсё это перароблена было ізноў, таму што там змененыя не толькі часы, але і даты нават памянялі, ўжо пратаколы некалькі разоў перарабліваліся. І на наступны яшчэ, это я стараюсь пахутчэй, ўжо не 26, калі ў яе адбыўся суд, а 26 атрымалі, 27 першы суд, 28 у 9 раніцы я прывёз там відэадоказы, што яна знаходзілася на краме, ні на які праспект яна не выходзіла, рукамі там не размахвала ўсё это. Што нават яна не выходзіла з крамы, а заставалася ўвесь час там са мной у час яе затрымання. І таму зусім гэтым прыйшоў, але мяне там ужо супрацоўнікі у цывільным, як кажуце, спыталі: сей сіпёнак, я ўжо не жартаваў, уже там ён сядзіць, толку там бегаць, тым больш у дзяржаўнай установе, у судзе там. Я кажу: так, это я. Ну, па вас праводзіцца праверка, вам трэба з намі хуценька праехаць у савецкі равуз, і ўсё. Ну, не паспелі, відаць, не то, што наўмысна яшчэ і паказаць прыставіцца там. Я кажу: так можа хоць у жонкі дазволіце на судзе пабыць, паглядзець, я же як сведка выступаю. Не, там сказалі яшчэ дзяжурнаму там супрацоўніку, сержанту некому, там ему сказали, той подошел, что будет применена физическая сила, если вы откажетесь. Я кажу: то добро, тогда я хоть паспеў тогда рэчы перадаць, кое-якія там
патлумачыць там яшчэ, што мяне вас забіраюць, то скажаце, хто зацікаўлены, што всё, тут невядома на які тэрміны, як што тут, што за справа, што за праверка. І То есть атрымліваецца такая сітуацыя, што спачатку вам спецыяльна сказалі адключыць тэлефон, каб жонка не магла вам датэлефанавацца і паведаміць, што яе затрымліваюць, а потым вас затрымалі ў той момант, калі вы ішлі на суд і неслі доказы таго, што жонка не была на нейкай акцыі, а была у іншым месцы, і вы не данеслі гэтыя доказы. То есть вот так вот супадзенне такое? Не, яно то супадзенне, і нехта думае, што это і сапраўды было так. Можа, это выключаць немагчыма, але я нешта ўсё ж такі згаджаюсь, што это розныя службы затрымлівалі, і ўсё это матэрыялы это рабілі участковыя міліцыянты, а там ужо мне дапрашаў АБС. І іх супрацоўнікі, неяк мне так здавалася, што яны і нават які здзіўлены былі па іх, нават калі добрай нават гульні, то я бачыў, што гэта нешта падобнае было на супадзенне, што там, што, вядома толькі, будем казаць, ім, это самае галоўнае, я ўжо тут не дэтэктыў такі ўжо. Але ўсё ж такі, вось спадар Валерый, калі жонку абвінавачвалі ў тым, што яна была на акцыі, на якой яна не была, прынамсі ў той дзень, які ёй выставілі, вам таксама 23:34. Так. Таксама, як бы, у мяне ёсць сумневы, што ў той дзень вы там хадзілі, размахвалі рукамі і крычалі «Жыве Беларусь» па вуліцах горада. Так, якая прычына? Вось што насамрэч стала нагодай для вось такога, скажем, як это казалі ў ліхія 90-е, наезду на вас? Так. Альбо нават я так яшчэ жартую, нешта падобнае тут, як бы раней казалі, раскулачиванне такое. Паглядзелі. Вы капнули яшчэ глыбей у 30-е гады мінулага стагоддзя. 30-е это нешта падобнае, асабліва потым уже, як я уже даведаўся, што пасля мяне пачалі і на наступны дзень і Сімбалбай зачыняць, і ўсе рэчы выносіць, і да іншых там крамаў розных маштабаў, там нават невялікіх, там таксама пачалі забіраць розныя рэчы, інкрымінуючы менавіта гэты артыкул 23:34, то я так і жартаваў, пайшло раскулачванне. Насамрэч, як бы мы чакалі гэта, уже і раней чакалі, то і так Бог нам даў, хоць і нічога не парушаючы. А чаго чакалі? Вот вы нічога не парушалі, падаткі плаціце, вот чаго чакалі? Чакалі вось гэтых непрыемных падзей, калі ўжо пачалі, будем казаць, нават з балконаў, як кажуць, здымаць сцягі, завітваць у кватэры, тэлефанаваць, супрацоўнікі ЖКХ, там, ці якія-то рэйды яны там рабіць, бо ўжо ўвесь час, як я быў за 20 сотняў, то я налічыў роўна 39 людзей. Пабылі, будем казаць, і на Жодзіна некуды паехалі, ці адбылі там свой тэрмін. То у многіх вот такія гісторыі атрымліваліся, што на А4 на шкле вывесіў проста А4, замаляваў фломастерам, будем казаць, зрабіў такі, як бы, БЧБ аркуш такі невялікі, што там это А4. І той нават убачылі, альбо мимо проходили, там, убачили, что у пакой нейкім просматривается, як яны пишуць, просматривается, там стяг висит у іншым, уже не на балконе. И вот такие, будем казаць, гісторыі. Работа такая, яны ходзяць і зазіраюць у окны. Але я вам скажу, я больш упэўнены, што
гэта не ўсе такім займаюцца. Гэта вось ёсць адсотак людзей такіх, будем казаць, неабыякавых грамадзян. Яму сказалі і ўсё. Не то, што некаторыя сваю працу робяць на кажуць на двойку, альбо лянуюцца тым займацца, там лішняй паперы там. А можа нават з гэтых службаў я унутры я ўпэўнены, што многія не завітваюць, альбо папярэджваюць, бо як завітвалі на краму да нас людзі, пакупнікі, то шмат я гісторый слухаўся вельмі розных. Яны прыходзяць да нас, як у царкву, будем казаць, і кожны сваё распавядае, там я туды папаў, туды, недзе так можа саромецца, ці каму-то, каб далёка не пашло, а нам ён расказвае, там, ці крамаўніцам нашым. І вельмі шмат такіх розных гісторый, якія, будем казаць, просто там, ці жалюзі, белые, чырвоныя віселі, і зашоў. Альбо просто участковы тоже, казалі людзі, просто прыйшоў, папярэдзіў, пальцам памахаў і пайшоў. А іншы мог бы не памахаць пальцам і не папярэджваць, а адразу скласці пратакол, і на суд, а там ужо, самі ведаеце, зараз амаль што такія несалодкія такія выкананні суддзі выносіць, там 2 тыдні табе даюць у плечы. Да, наколькі законна яны складаюць гэтыя пратаколы, гэта, конечно, пытанне для абмеркавання ў іншыя часы і не цяпер, але вернемся да нашага жартаўлівага пачатку размовы, узгадкі вашага допісу ў Фейсбуку, што як вы там, санаторый Акрэсціна, вынікі, так бы мовіць, гэтага візіту. Так вот, чым запомніўся вам акрэсцінскі санаторый? Што і добрае трэба вынасіць заўжды з любых самых нават непрыемных сітуацый, якія можаш патрапіць. Там, я ж кажу, што нешта і падхудзела цела, там хоць я-то сама больше не баяўся, можна было нават і ўвогуле не паесці, там, што быў без медыяў, будем казаць, без тэлефона, галава трохі там у іншым ракурсе там ужо думала, ўжо без падказак всякіх там. А першыя дні, як у нас яшчэ былі асадкі, алоўкі там-сям, там ляжалі, яшчэ неяк здзіўляліся і неяк не забіраюць іх, добра, але рано радавались, потом іх забралі. То можна было так спакойна, таксама недзе што-то памеркаваць у сябе, там усё. Я нават уже 3 варыянты працы сваей думаў уже, як там, што там, дзе можа што перарабіць на новае, там уже памаляваў трохі. Так, это нормально. Там узгадываў вершы, Некляева хадок напісаў, але потом пры выхадзе у мяне яго забралі з усімі, як я і дзённік вёў, такі міні-дзённік, і кожны дзень нешта новае. І дарэчы, падумалі, што это я свой стих там напісаў, будем казаць, самое галоўнае, я кажу, што класныя людзі попадались. Я скажу, што это не простыя такія, а там і айцішнікі, і лекары, 2 былі там выдатныя такія, што паразмаўляць можна было. І у нас такая нейкая, сяброўства такое моцнае такое радзілася. Трэба бы сустрэцца з імі яшчэ так у Мінску. Ведаеце, я прыгадваю як сваю размову з вядомым палітолагам Андрэем Ягоравым пасля яго першай ходкі ў жодзінскую турму. Я кажу: Андрэй, 2 тыдні ты там 15 сутак правёў, 2 тыдні, згублены час. Ён кажа: я там з такімі людзьмі пазнаёміўся, якіх бы я, можа быць, у
звычайным жыцці і не сустрэў там бізнесмены нейкія, айцішнікі якія там іншыя людзі, ну іншымі шляхамі хадзілі, а тут раз у адной камеры столько даведаўся новага. Так вот, вас паслухаеш, такое адчуванне, што вы сапраўды ў санаторыі былі. А матрасы, якія забіралі, а зіма ўсё-такі, я тут чую про тое, што атапленне адключаюць, на падлозе спаць даводзіцца. Што нічого этого не было, а котлеты рыбныя. Ну так, рыбныя крутыя котлеты там, конечно. А наконт матрасаў, так, я потрапіў недзе у палову 4-го ўначы, ось, з ІЧУ. Дарэчы, першы раз побачыліся з жонкай. І яе, вот меня, с вещами на выход, я уже тут, ё-моё, уже и до раницы не дали мне побыть, а все психологично, что там. Бац, выхожу, а на коридоре жонка моя стоит. Як тобі, як спеціально, все такое. Ну, во, мы побачилися, я її супокоїв. Ну, там не вельми там уже так. Самое главное, что я супокоил, что дети все уже приладжены, все нормалево там, все будет. Ну, и нас повели у ЦИП. Это. И там уже я на другий поверх. До речі, є добра компанія, яка вона тут мені вже розповідає, собралась так само, і вони там вельми добре ладили. І всі такі однодумці. Ось. А я на 3-й поверх. І ще поспів недзе каля 2 годин. Я ж не думав, що так далей буде. Я там з комфортом залез на матрас. І все, але хутка підйом. Вот. Поспал, потом нам уже сказали матрасы, подушки, все на прожарку, на так званую прожарку, их треба занести. Их занесли, потом мы, конечно, их и не бачили уже, этих матрасов. Але, опять-таки, что заробить доброго там за это высновы, что нема матрасов, нема подушки, але з головой чистой приехал, без вошел, не привез никому. Так что так вот за 15 суток, что были, матраса так и не отрымали? За 20. За 2, да. Так, ну. И з'їжджав, так их и не было. Да, ну, вам спочатку, я просто до этого момента не дошел, что вам спочатку дали 15 суток, вот уже человек отбыв их, отляжал, так сказать, на безматрасным шконце, да? Ну так, и шконка, и лава это где... Да, собрался уже выходить, гордый такие, счастливый, и тут... Не, я это допускал, что тут, по-перше, что той, кто не откомандированы на Жодина, эти на Барановича, а застаецца на Кресіна, то там уже казали, что, значит, некие пытания могут быть, альбо там... Ну, по-разному, уже не просто так застаецца. И я это допускал, что может. Но потом и с кожным днем, як кажуть, до дембеля уже я не спадзяваўся, а вось, такое и будет. Тым больш, и у мне припадало на другі дзень сходу беларускага, ну, у 9 раніцы. А сам себе думаю, ага, ці выпустите на меня, ці подумают, что побежите и зноў недзе достане этой стяги, будет раздавать людям на сход, это же небяспечна, лепш яго, конечно, утрымаць. Вот. Ну и у час першага дня сходу, это было 11 лютага, меня опять так, все там на месте, нас завели на другі поверх, слухайте, на кшталт того, что потом не казали, что вы вне политики, и мы вам тут не представили такое право слухать, и коли не бачить, то хоть слухать. Не спричиниться до гістарычнай падзеі. Так. Но, до речі, там и сказала милиционерша, что там на хлопцов: «Чего вы ляжите? Чего не слухаете?» Один сказал: «Ой, мне так лепш слухается», а інший сказал: «А ты чего не идешь, не слухаешь? Что тут такое?» Так я наоборот, может, и пошла, зачинила, и больше нечто не подходило под это. Так я про что? Это жарт. Опять з усей компании нашей, нас тогда 11 человек было, мне испенок на выход. Опять так думаю, ну а что тут уже? И сход не дают мне послухать, и все. Думаю, может, что почуть новое про символику, и что там. Вот. Зато походили трохи. 8-покайовое это. Ну.
пакой быў такі. Ну і я выходжу, мяне вядуць на 3-й паверх, там далей опять знаёміць мяне ўжо з іншай справай адміністрацыйнага правапарушання, непадпарадкавання законным патрабаваннем. Законным, так, патрабаваннем. Вот, ну, успрымаю это все як ёсць. Бачу опять, что не сходится шмат чаго, там больше там тая ж по месца працы у меня написано Сімбалбай, чамусь я гляджу адреса, дзе я жыву, нема, ну это нічого там. Тогда пасада моя не ІП, як я зараз ёсць, а замдырэктара Сімбалбай. Ну, думаю, там пэўна паблыталі ўжо нешта ўжо, ці того до чуткі дайшлі, што і броўку затрымалі Мікіту. Вот. Думаю, то паблыталі, можа, на Мікіту пісалі там, што, можа, не таго чалавека, яны судзіць збіраюцца там ці што. Ну, але это адзіны дакумент, які мне хоць копію пратакола далі, бо больш мне нешта не прапаноўвалі, і па іншых справах ўжо колькі там і пераробленыя былі, ўсё, мне не давалі копію пратаколу. Вот. Таму я і звярну на это увагу свайму адвакату, і ўсё, што ён кажа, а чого твоего подпіса няма? Я кажу, таму што я не атрымаў копію, хоць для гісторыі, хоць для сябе, ну, для унукаў, хай бы была, як доказ. Вось. Ну і вось такія справы атрымаліся, што потым на наступны дзень я ўжо понял, што за дзень да выхада мяне пазнаёмілі з пратаколам, а значыць, на заўтра ці пазней мяне будуць судзіць. Але, думаю, конечно, лепей ўжо там хай судзяць на заўтра, хай будзе мне гэтыя яшчэ там, я думаў, там нават 10-15 яшчэ сотняў я цяжу, але каб потым не было такого, што мяне зараз выпусцяць, хаця я это мала дапускаў, а потым, у які трэба ім час, мяне затрымаюць і парушыць, будем казаць, любыя там планы па працы, сямейныя, всякія могуць быць. Во. І таму я так і было. На наступны дзень суд опять мяне выводзіць, гэтых недобрых разоў я 8 палічыў, як вот такое, только мяне аднаго выводзілі, но не вельмі прыемна, так псіхалагічна, бо ты не ведаеш, куды ідзеш, пачым там, што там, хто тебе пытацца будзе, што, як мабілізавацца, але успрымаеш так, як ёсць. Всё. І, ну і з доказамі, і адвакат добра трохі спрацаваў, вот, то, таму што, кажа, амаль у адзін дзень это ўсё, а тут столькі-то прайшло часу, а і зараз амаль праз 2 тыдні складаецца новы пратакол. Чаму ж ён быў не раней складзены, это ўсё, ну, можа, это згуляла якую ролю, што я сядзеў, ну і, карацей кажучы, мне яшчэ дадаюць, але нават і не 10, а 5. Я довольны уже, что хоть 5 сотняў гэтых, но і адразу у плечы, як кажуць, і дасядзеў іх, і ўжо лепей так, уже, чым потым опять туды неяк вяртацца, хаця тут все разное может быть. Слухайте, ну вот гляжу на вас и зайздрошчу вашему оптимизму. С такой вы радостью рассказываете про гэтые 20 суток на Акрэсціна без матраса у халадэчы и все такое. Ну, галоўнае в доброй компании, как вы кажете. Спадар Валерый, все ж таки на заканчэнне хотел бы вось закрануть яшчэ одну вельмі важную тему. Як бы там ни было, чтоб там не приписывали и за что б там вас офіцыйна не отправили на сутки на Акрэсціна, але выглядае на тое, што ідзе зараз такое паляванне на ўсё звязанае з нацыянальным, з беларускасцю. Тут табе прыклад і крама Сімбалбай, тут табе прыклады і сітуацыя з выдавецтвамі беларускімі, і ваша сітуацыя вашай крамы «Мой модны кут», у якой, дарэчы, я нагадаю,
прадаваліся розныя вырабы з нацыянальнай сімволікай, а ў тым ліку і вось гэтая наша кніга «Беларуская нацыянальная ідэя», якую вось таго ж самага Сым-Бальбая разам з астатнім таварам і канфіскавалі, ці арыштавалі, ці взяли на праверку, ці забралі на праверку, невядома. І сыходзячы з гэтага, такое вот адчуванне, што не дадуць працаваць менавіта з такім асартыментам крамы. Што думаеце рабіць далей? Так, ну, конечно, ідэя этой крамы і вельмі шмат розных ідэй, яно ў такой вялізнай валізе, будем казаць, небачнай такой, і все ходзіць со мной побач, все. І все это хочется реалізаваць. Вельмі шмат всего цікава, такога нават, што у рознай краіне свету дзяржава в основном займаецца нацыянальнай культурай, всім этом адметнасцю свайго народа, мовай, все. Мы, будем казаць, это взяли на свои плечи. И это вельмі добра, что шмат, чым больше крамаў там у нас адчыняецца, это вельмі круто. Але такие, будем казаць, не палки, а нават дамбы, калі табе вот такое, пакуль што немагчыма пералезці праз іх, то неяк пакуль што засталося вельмі мала, вельмі мала тавара, але думаем, там рознае яшчэ новае прыдумляць, да людзей несці цікава, новае. Гістарычна такое, што нават з язычніцкіх часоў тут існавала, міфалогію беларускую, ўсё тое, чаго не пабачыш зараз, будем казаць, ні ў гуме, ні ў цуме, ні ў іншым нават якім-небудзь такой сувенірнай дзяржаўнай краме. Гэта мы хочам рабіць, будзем рабіць неяк. Так, але ж мы нічога не парушаем, усё строга по закону, рамках. Ну, пакуль што будзем карабкацца неяк онлайн, у інтэрнэце. Дзякуй усім людзям, якія нас за гэты час нелёгкі такі падтрымалі. І вельмі прыемна, што іх больш намнога стала, чым раней. І для гэтага нават хочацца ўсе свае мыслі кідаць яшчэ ажыццяўляць все ідэі і радаваць нашых людзей, беларусаў, нават всего свету, таму як наша крама накіраваная, будем казаць, не толькі якія беларусы, якія жывуць у Беларусі, тых дзяцей, будем казаць, і хто, якія паз'язджалі там у іншыя краіны, шлюбам пабраліся, ці жывуць, хто дзе што там. Ну і потым дасылаць ўсё это па свеце да іх, каб яны бачылі, радаваліся. Ну, а між тым хочу аптымізмам такім яшчэ сказаць, што як там сядзелі, то праз мутнае это вакенце, якое не бачна там нічога, бачылі толькі ці дзень, ці ноч, ну, і маглі здагадацца, там ясна, там ёсць сонца, ці няма, загляне на наше ваконце, ці як там. І холодно было тады, даволі тады, сказалі, люты такі быў сапраўды лютым. І ветер быў, усё. І ось зараз як выйшаў, сёння да вас сюды ехаў, то ўжо ўсё капае, ўсё ўжо сонца это, і нейкі такі аптымізм, я б сказаў, што ж такі зіма не назаўжды, што і сонца загляне не толькі ў ваконца, а прыгрэе ўсіх неабыякавых.
Ну что ж, добрые словы. Зима не назаўжды. Ну а спадар Валеры, я думаю, что все одно адродзіць нейкім чынам модны кут, і будзе ён офлайн ці онлайн, модны ён будзе ці супермодны, але сваю працу па папулярызацыі ўсяго беларускага і нацыянальнага не спыняе, не думае спыняць. Вот конкретны прыклад того, что, як кажуць, что нас не забівае, то робіць нас мацней. Хацелася б, конечно, без вось гэтых выпрабаванняў мацнець, але дзякуй вялікі. Валерый Ясіпёнак, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еврорадио і Е-прамовы. Будьте моцнымі.